актуальныя праблемы сучаснасці: гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальпяровіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. По-разному люди приходят в ту профессию, якою они занимаются. И, может быть, молодечинский школьник не уявлял себе, что вот он будет узначаливать такую установу, как Национальный исторический музей. Он признается в одном из интервью, я был вельми здивлен, каким велизарным богатством володая Национальный исторический музей и какая колькость узрушальных, уникальных экспонатов есть у запасниках. Все это повинно быть вядома широким слоям насельніцтва. Гэта трэба беларусам, нам ёсць чым ганарыцца. У нас у гасцях дырэктар Нацыянальнага гістарычнага музея Беларусі Павел Сапоцька. Вітаю, Павел Михайлович. Добры дзень, Наум Якубович. Павел Сапоцька, дырэктар Нацыянальнага гістарычнага музея Беларусі. Нарадзіўся ў Маладзешні, скончыў Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў, магістратуру пры ім, выкладае на кафедры міжкультурных камунікацый. Працаваў дырэктарам цэнтра міжкультурнага дыялогу і сацыяльных ініцыятыў Рэспубліканскай канфедэрацыі прадпрымальніцтва. Узначальваў мастацкую галерэю Універсітэт культуры. Аўтар больш як 40 навуковых артыкулаў, апублікаваных у Беларусі, Расіі, Украіне, Літве. Вялікай колькасці публікацый у сродках масавай інфармацыі. Павел Сапоцька – сябра многіх грамадскіх аб'яднанняў і арганізацый. Павел Михайлович, ну вось чаму варта хадзіць у музей, на ваш погляд? Варта хадзіць у музей, безумоўна, каб атрымліваць добрыя станоўчыя эмоцыі ад знаёмства з нашай гісторыка-культурнай спадчынай, ад знаёмства, я спадзяюся, з той велічу нашай нацыянальнай беларускай культуры, якая менавіта выражаецца праз тыя артэфакты культуры, якія захоўваюцца ў сховішчах Нацыянальнага гістарычнага музея. Ну і, канешне ж, пашыраць сваё ўяўленне і аб гісторыі і культуры свету, таму што вялікая колькасць ладзіцца падзей, імпрэз, мерапрыемстваў, якія звязаны з сусветнымі дасягненнямі. Музей – гэта моцная асветніцкая ўстанова, і чалавек павінен прыходзіць у музеі для таго, каб узбагачацца. І, на мой погляд, сапраўды такія культурныя інстытуцыі і створаны ў першую чаргу для менавіта узбагачэння асобы чалавека. Ну, вось вы памятаеце сваё першае ў жыцці наведванне музея? Пасля аднаго з апошніх дзён, калі я быў у дзіцячым садку, мяне бабулі з матулі павялі ў наш краязнаўчы музей. У горадзе Маладзешна, ён мае статус Мінскага абласнога краязнаўчага музея. Зараз ён размяшчаецца ў такім добрым, прыгожым будынку. А тады гэта быў такі невялічкі драўляны дамок, які знаходзіўся недалёк ад беларускай чыгункі. Але, канешне, у любым выпадку гэта было адкрыццё і самае галоўнае прыемнае ўражанне. І, дарэчы, я памятаю і першы візіт у Нацыянальны гістарычны музей Рэспублікі Беларусь. Тады ён яшчэ называўся музеем гісторыі і культуры. Гэта было ў 5 класе, калі цэнтралізаваны класны кіраўнік нас павезла ў Мінск. Была такая і адукацыйная праграмы, забаўляльныя. Ну, безумоўна, калі стаў студэнтам Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтва, то музей на Карла Маркса 12 заўсёды заставаўся такой абавязковай кропкай для наведвання. Павел Михайлович, ну вось для многіх нашых тэлегледачоў, я таксама думаю, уяўленне, што такое гістарычны музей, гэта вот нейкія экспанаты, артэфакты, тое, што вот ляжыць на стэндах, ляжыць пад шклом і гэтак далей. А тут у дворыку спяваюць песні, а тут праходзяць нейкія мерапрыемствы, а тут адкрыццё выставы. Як вот это спалучаецца ў такім музеі і які гэта накірунак работы, як ён вось садзейнічае вот наведванню музея? У нас ёсць асноўная такая асветніцкая лінія, якой мы прытрымліваемся, і ў межах гэтай працы
рэалізуюцца экспазіцыйныя праекты, праводзіцца вялікая колькасць выстаў з фондаў нашага музея, выстаў, які мы рэалізуем сумесна з нашымі замежнымі партнёрамі. Штогод вялікае мноства сапраўды такіх імпрэз мы праводзім. Канешне ж, музей – гэта і моцная навуковая дзейнасць, таму што кожны дзень працуюць нашыя навуковыя супрацоўнікі па атрыбуцыі музейных прадметаў, па рэстаўрацыі історыка-культурных каштоўнасцей і важных артэфактаў культуры. Безумоўна, гэта выдавецкія справы. І, канешне ж, тыя формы па працы з творчай адорнай моладзю, па працы з людзьмі з абмежаванымі магчымасцямі таксама знаходзяць адлюстраванне ў асноўнай практыкі нашага музея. А тыя імпрэзы, якія мы зараз праводзім у нашым дворыку, гэта і літаратурна-музычныя праграмы, і фальклорныя вечары, у нас праходзяць, дарэчы, не толькі... Раёк недавно. Канешне, Раёк, да, вельмі такія двухдзённыя цудоўныя свята фальклорнай музыкі, якое таксама вяртае нас да вытокаў нашай нематэрыяльнай спадчыны. Дарэчы, вось усім вядома акцыя «Ноч у музеі». Удзельнікі ўжо ў гэтым годзе прынялі ўдзел у 18 раз, да, у гэтай акцыі. Тым не менш, мы праводзім і «Ноч музыкі». У нас у гэтым годзе не так даўно адбылася «Ноч беларускай венгерскай культуры». Вялікая колькасць цікавых імпрэз. Тры вельмі важных напрамка, якія мы абралі ў гэтым годзе, это праца з прыватнымі калекцыянерамі, і ў гэтым годзе ўжо адбудзецца першы такі моцны праект Алега Ладзісава, які так і называецца «Музей і прыватныя калекцыянеры». Гэта будзе выстава, круглы стол, выданне буклета і калектыўнай манаграфіі па выніках. Па-другое, гэта праца з краязнаўцамі. У кожным рэгіёне нашай краіны ёсць такія моцныя рупліўцы нашай нацыянальнай гісторыі і культуры, якія развіваюць, адраджаюць, маюць рэсурсы, магчымасць зацікавіць. Вось такі краязнаўчы рух павінны падтрымліваць і мы, безумоўна, як дзяржаўныя інстытуцыі, вось гістарычны музей, гэтак далей, і беларуская дыяспара. Мы працуем з беларусамі свету, якія вельмі актыўна ў нас працуюць у розных краінах. Нацыянальна-культурная аўтаноміі, асабліва некаторыя рэгіёны, вось і Расіі, і ЗША, і Канады, Ізраіля адрозніваюцца менавіта вось такой моцнай беларускай тэматыкай. Канешне, хацелася б паказаць і менавіта тут у нас на радзіме Беларусі, чым усё ж такі ў культурным плане нашы суайчыннікі жывуць за межамі краіны. Ну вось у адным інтэрв'ю вы таксама гаварылі, што чаму мы гаворым, што Адам Міцкевіч не наш? Чаму мы гаворым, што Станіслав Манюшка не наш? Гэта наша, яны ўраджэнцы нашай зямлі, гэта так? Сапраўды нашы, мы не прыватызуем імя і не гаворым, што гэта толькі беларус і ніякая іншая краіна ці нацыя не мае права ганарыцца такімі асобамі, як Радзівілы, Сапегі, Агінскія, Манюшкі, там Богданович, Міцкевіч і гэтак далей. Безумоўна, не. Але і мы маем такое права ганарыцца, мы ушаноўваем гэтыя імёны, мы рэалізуем вялікую колькасць розных імпрэз, і, безумоўна, важная роля тут належыць і сродкам масавай інфармацыі нашым беларускім выдавецтвам. Таму, канешне, мы павінны трымаць даволі моцна ў кантэксце нацыянальнай памяці гэтыя прозвішчы, гэтыя імёны тых знакамітых асобаў, якія жылі на тэрыторыі Беларусі, якія любілі Беларусь, якія пісалі, спявалі ці стваралі музычныя творы менавіта аб Беларусі. А тое, што ёсць асобы, якія сваім талентам узбагацілі некалькі нацый, некалькі краін, вельмі цудоўнае поле для міжкультурнага супрацоўніцтва. Гэты рэсурс таксама мы павінны выкарыстоўваць і выкарыстоўваем яго. Ну вось, у адным з інтэрв'ю вы сказалі, асабіста мне вельмі блізкае паняцце рэвіталізацыі. Яно датычыцца пэўных дат, гісторыка-культурных каштоўнасцей, імёнаў, якія паступова паўстаюць з небыцця. Што, на ваш погляд, варта вяртання ў беларускі культурны кантэкст? Я думаю, што вяртаць варта ўсё
тое лепшае і каштоўнае, чым была багата наша гісторыя, дзякуючы вось такой руплівай працы і краязнаўцаў, і археолагаў, і выкладчыкаў, і прадстаўнікоў сродкаў масавай інфармацыі, безумоўна, музейшчыкаў, бібліятэкараў, з'яўляюцца новыя цікавыя звесткі, адкрываюцца цікавыя імёны, якія, напрыклад, працавалі на тэрыторыі якога-небудзь рэгіёна нашай краіны, але яны зрабілі выдатны ўнёсак вось у тую справу, якой займаліся. І, канешне ж, вось гэтаму працэсу, да, рэвіталізацыі мы павінны вось далучыць тую спадчыну, якая засталася. Ну і безумоўна, і сённяшняе пакаленне вы дзякуючы тым каштоўнасцям, якія жылі гэтыя людзі. І вось я магу толькі прывесці прыклад працы нашага навуковага супрацоўніка, загадчыка аддзела пісьмовых і выяўленчых крыніц Надзеі Саўчанкі, якая адкрыла і вернула Беларусі імя Савы Сівко. Гэта выдатны фотамайстра, які пакінуў пасля сябе вельмі каштоўныя фотаматэрыялы, негатывы. Мы зрабілі выставу, і зараз праз месяц буквально выйдзе вельмі такі цікавы, карысны фотаальбом, які будзе з'яўляцца сведчаннем вось таго ўнёску гэтага чалавека. Ну і безумоўна, гэта такі вось механізм нашай удзячнасці за тое, што рабілі людзі ў розны час і вельмі цяжкі час у розных рэгіёнах нашай краіны. Мы завершаем нашу гаворку нашым бліцапытаннем традыцыйным. Скажыце, Беларусь гэта прадоўжыцца? Беларусь гэта краіна хараства. Ну што ж, дзякуй. Якія культурныя з'явы, на ваш погляд, будуць запатрабаваны, скажам, праз 100 гадоў? Я думаю, тыя з'явы, якія будуць адлюстроўваць нацыянальную адметнасць нашай краіны, яны будуць звязаны з гісторыяй і культурай. Я ў гэтым упэўнены, таму што ў нас вельмі яскравая культура, вельмі багатая гісторыя. Ну вось, калі раптам была б такая магчымасць, з якой гістарычнай асобай вы хацелі б сустрэцца і пагаварыць, і пра што пагаварыць? Я б з вялікім задавальненнем сустрэўся з такой знакавай гістарычнай постаццю, як Лев Сапега. Прыемна, дарэчы, было, што ў гэтым годзе падчас святкавання Дня пісьменства ў горадзе Слонімі быў усталяваны вельмі цікавы помнік Льву Сапегі. Калі вось гаворым аб станаўленні і развіцці правой культуры нашай краіны, Беларусі, звяртаем увагу на статут Вялікага княства літоўскага, таму, канешне, было цікава, якімі каштоўнасцямі жылі тыя людзі, якія заставаліся гуманістамі, залажылі моцны падмурак менавіта вось такога напрамку, які ў той час быў такі даволі своеасаблівы, як прававая культура. Якія тры кнігі, якія варта прачытаць кожнаму беларусу? Абавязкова Уладзімір Караткевіч «Каласы пад сярпом тваім». Я перачытаў гэтую кнігу два разы. Таму, канешне ж, раю пачытаць гэтую кнігу, каб атрымаць асалоду ад беларускай мовы і ад стылю Уладзіміра Караткевіча і дакрануцца вось да гэтага моцнага харызматычнага багацця і пісьмовага слова, і ўвогуле культуры. Па-другое, абавязкова творы і кнігі Васіля Быкава. Усё ж такі гэта сапраўдны беларускі геній, і я лічу вартым, каб кожны і беларус, і той чалавек, які цікавіцца Беларусі, не абмяжоўваўся рознымі даведнікамі, але спрычыніўся да твораў нашага Васіля Быкава. Ну і, канешне ж, Янка Купала. Ну і апошняе пытанне нашай пытанкі, што для вас беларуская мова? Беларуская мова – гэта та рэч, якая далучае нас да нашай спадчыны і якая захоўвае вось нейкі такі элемент самабытнасці, самабытнай беларускай культуры. І таму, калі мы сустракаемся з нашымі суайчыннікамі, якія жывуць за межамі, першае, аб чым яны гавораць, гэта аб захаванні беларускай мовы. Так, безумоўна, традыцыі, безумоўна, творы мастацтва, безумоўна, літаратурная спадчына, якая таксама, дарэчы, з'яўляецца найбольш жывой праз беларускую
рускую мову. І ў першых такіх шэрагах менавіта стаіць наша мова, якая вельмі цікавая, вельмі мілагучная. І ў гэтай мове ёсць такія словы, якія вельмі цяжка перакласці. Вось калі вы спыталі пра Беларусь, я сказаў, вось хараство. Вельмі цікава перакласці слова хараство. Вось красата, быццам бы, да, прыгажосць. А вось хараство – гэта нешта такое, вось якое, такое слово, якое характарызуе і дае некія вось такія своеасаблівыя уяўленні аб нашай краіне. Таму беларуская мова – гэта не толькі сродак зносін, гэта вось такі моцны элемент, які захоўвае, які акумулюе каштоўнасці нашай беларускай культуры. Что ж, дякую вам великі, дякую за размову. Дякую, я жадаю вам плёну, поспехаў і вашым музейшчыкам у тым ліку. І, канешне, вам, як яшчэ і навуковаму супрацоўніку, які шмат напісаў ужо артыкулу, я думаю, што з'явяцца і новыя. А я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнім гостем, сённяшнім маім суразмоўцам быў дырэктар Беларускага нацыянальнага гістарычнага музея Павел Міхайлович Сапоцька. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.